ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Падчас этой святой мшы молімся у дзень нараджэння у інтэнцыях Караліны, каб у сваім жыцці Караліна заўсёды адчувала Божую прысутнасць і яго дапамогу. А каб мы самі прынялі дастойны ўдзел у гэтай мшы, перапросім Бога за нашыя грахі. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Милосердный Боже, дай просим, каб навучаныя Словом Твоим и духовно адноўленыя сорокадзённым покаяннем, усім сердцем были мы Тебе отданные, и у братней едности усносили до Тебе наши молитвы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народа, кажучи: «Тепер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я вучу вас виконувати, каб жили ви і увайшли і отримали у спадщину землю, якою дає вам Пан Бог Отцов ваших. Вось я навучив вас постановам і законам, як Пан Бог мой загадав мені, каб ви виконували їх на землі, якою ідете оволодать. Заховуйте і виконуйте їх, бо гэта мудрость ваша і розум ваш перед вашими народов, які, калі пачують усе постанови гэтыя, так скажуть: толькі гэты народ мудрый і разумны. Ён вялікі народ. Ці ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізка ёсць Пан Бог наш, калі б мы не паклікалі Яго? Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам? Аднак сцеражыцеся і пільнуй душу сваю, каб ты не забыў пра справы, што бачаць вочы твае, і каб яны не выйшлі з твайго сэрца ва ўсе дні жыцця твайго. Ты раскажаш пра іх сынам і унукам тваім». Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Хвали, Иерусалим, Пана Твоего Бога. Хвали, Иерусалим, Пана Твоего Бога. Хвали, Иерусалим, Пана. Прославляй Сион Твоего Бога, бо ён умацовывае засовы брамаў Твоих, благословляй сярод Цябе сыноў Твоих. Хвали, Иерусалим, Пана Твоего Бога. И Он посылает Слово Свое на землю,
вельмі хутка і ляціць яго слова. Ён снег дае быццам волну, сыпле іней, як попел. Хвали Иерусалим, Пана Твоего Бога. И Он обвестил слово Свое Якубу, постановы Своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинил. Яны не ведаюць присудаў ягоных. Хвали Иерусалим, Пана Твоего Бога. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Слово Твое, Пане, есть духом и життєм. Ти маєш слови вічного життя. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. У той час Езус сказал своим вучням: «Не думайте, что я пришел отменить закон ці пророков. Не отменить пришел я, але виконать. Бо сапраўды кажу вам, пакуль не праміне неба і земля, ніводная йота, ніводная рыска не знікне з закону, пакуль не збудзецца ўсё. Таму, калі хто парушыць адну з гэтых найменшых запаведзяў і навучыць гэтаму людзей, той найменшым назавецца ў валадарстве нябесным. Хто ж выканае і навучыць, той вялікім назавецца ў валадарстве нябесным». Гэта слова Пана. Калі імкнуцца ў нашым жыцці знайсці менавіта тую рэчаіснасць, якая робіць нас вялікімі, тую, якая нараджае пашану ў іншым чалавеку адносне нас саміх, здаецца, што кожны з нас будзе мець сапраўды вялікі клопат і вялікую праблему. Бо чаму чалавек шануе іншага чалавека? Што з'яўляецца тым, што узвялічвае чалавека ў вачах іншых, у вачах грамадства, дзяржавы? Вядома, што ў нашых сацыяльных адносінах можна казаць пра тое, што такой рэчаіснасцю з'яўляецца некім чынам то месца ў іерархіі сацыяльнай, якую займае гэты чалавек. Што менавіта ягоная грамадская дзейнасць і тое месца, якое займае ў гэтым грамадстве, якім чынам сведчаць аб гэтым чалавеке. Інакш кажучы, ягоная пасада. Але добра ведаем, што гэта не так. І што, нягледзячы на тую пасаду, якую чалавек займае, гэта абсалютна не значыць, што ён будзе шанаваны праз іншых. І гэта не значыць і не сведчыць, што гэты чалавек будзе велічны. Сённяшняе першае чытанне
гаворыць менавіта нам пра веліч. Веліч народа, ад чаго яно залежыць. Чаму іншыя маюць менавіта мець гэтую пашану да народа ізраільскага? Менавіта праз блізкасць Пана. Менавіта праз тое, што гэты народ пайшоў за Богам, выконваючы ягоныя наказы. І цяпер мы, людзі 21 стагоддзя, якія ў сваім жыцці таксама нейкім чынам імкнемся мець гэтую пашану, гэтую павагу сярод блізкіх, знаёмых, родных, сярод супрацоўнікаў. Часцей за ўсё гэтая пашана, яна засноўваецца на мудрасці, на расторопнасці, на нейкім чынам той рэчаіснасці, якая схавана ў глыбіні нашага сэрца. А ўся гэтая сапраўдная мудрасць, сапраўдная расторопнасць, гэта нішто іншае, як дар самого Бога, як прысутнасць Бога ў нашым жыцці. І вельмі важна, каб мы ў сваім жыцці не ўцекалі ад Бога, не адганялі яго прэч, кажучы: «Пане Боже, ты там недзе збоку пастой, бо як спатрэбішся, то я цябе паклічу. Але пакуль ты мне не патрэбен, бо я неяк сам у сваім жыцці дам рады, бо сон справы, якія лепей вырашацца будуць, калі ты не будзеш тут прысутнічаць. Бо я буду іх вырашаць па-чалавечаму, інакш кажучы, так, як вырашае гэты свет». І ведаеце, тады, сапраўды, тады чалавек можа рабіць тое, што робіць увесь свет. Але калі ён так будзе працаваць, рабіць, ці можна казаць тады ў гэтым моманце, што ён блізка Пана? Ці сапраўды можна казаць пра мудрасць і расторопнасць? Калі Евангелие кажа зусім іншыя рэчы, калі Святое Пісанне кажа іншыя рэчы, кажучы аб тым, што менавіта захаванне наказаў Пана з'яўляецца той мудрасцю, якую чалавек павінен імкнуцца дасягнуць у сваім жыцці, захаваць у сваім жыцці, рэалізаваць у сваім жыцці. Вядома, што калі чалавек будзе адрознівацца ад гэтага свету, калі чалавек у сваім жыцці будзе не такі, як усе іншыя, вядома, на яго могуць паказваць пальцам, могуць казаць, што ён вар'ят, што ён ненармальны. Могуць розныя рэчы і казаць, і захоўвацца адносне гэтага чалавека па-рознаму. Але, ведаеце, заўсёды будзе гэтая павага, калі чалавек будзе захоўвацца паводле Божых наказаў. Вельмі важна, каб мы ў сваім жыцці шукалі менавіта гэтую павагу. Павагу з нагоды Божых наказаў, Божага закону, не чалавечых думак і не чалавечых поглядаў. Бо толькі тады, калі чалавек пойдзе за Богам, тады, калі ён запросіць яго да свайго жыцця, да сваёй сям'і, да свайго сэрца, толькі тады чалавек сапраўды перастане баяцца гэтага свету. І толькі тады ён сапраўды зможа цешыцца гэтым жыццём. Амен. У святы час великапоснага пакаяння просім Бога патрэбных ласках для нас і для ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святы касцёл, каб заклікаў усіх людзей да навяртання і перамены жыцця. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб, абвяшчаючы Божыя праўды вернікам, яны вялі іх па шляху збаўлення. Цябе просім. Молімся за алюмнаў духоўных семінарый, каб, дзякуючы Божай ласцы, яны вытрывалі ўсе выпрабаванні на шляху, які вядзе да святарства. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць Бога, каб святло ласкі асвятліла іх душы
і прывяло да сапраўднай веры. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просячы аб патрэбныя дары і ласкі, Божае благаслаўленне для Караліны з нагоды дня яе нараджэння. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб у нашым штодзённым жыцці мы кіраваліся Божым словам, якое пачулі ў касцёле. Цябе просім. Узглянь, Пане, на нас, сабраных каля Твайго алтара, і абудзі ў нашых сэрцах гарачае імкненне да святасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Молитеся, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, ласково прими молитвы и ахвярные дары Твоего люду, яки бяры удел у святых таямницах, и заховай нас от усих небяспеков, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, у гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча Всемагутны вечны Божа. Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, удзяляеш, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе,
бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называем сябе дзецьмі Божымі і імі сапраўды з'яўляемся, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, Але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя да усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бог Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, прибывшие на вечеру ягоную. Я не маг, как ты Пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Молимся. Боже наш Ойче, няхай удзелу эўхарыстычнай ахвяры нас ажывіць, няхай ачысціць нас ад правінаў і абароніць праз Христа Пана нашага. Пан з вами. і з духом твоїм. Пане наш Божа, Ты настаўнік і кіраўнік Твайго народа. Захавай яго ад усяго, што вядзе да граху, каб, упэўнены ў Тваёй абароне, ён заўсёды быў Табе даспадобы праз Христа Пана нашага. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале,